Як вы пачуваецеся пасля інцыдэнту? Ну, як Які бачите, здарыўся жывы. колькі уже тыдзень таму? Жывы, здоровы, дзякуй Богу. Конечно, гэта была такая не то, што нечаканая, але і чаканая з'ява, таму што, як вы ведаеце, ўжо ёсць і крымінальная справа, калі ўжо быў замах у адносінах да мяне. І яшчэ непрацэсуальна мне паінфармавалі аб тым, што было некалькі замахаў, якія ўдалося на першых этапах ліквідаваць польскім спецслужбам. Дзякую ім за гэта. Тое, што адбылося ў Варшаўскім універсітэце, было у кантэксце непрыемна, што гэта мела такі публічны характар. Я не чакаў, што хтосьці падбяжыць і будзе спрабаваць кінуць цябе ў голову. Бо такое ўражанне было. Ведаеце, калі чалавек глядзіць на цябе, і ён глядзіць цябе ў вочы, ты разумееш, што ў гэты момант ён будзе біць у галаву, і я ўжо прыгатаваўся. Не было страху, я шчыра скажу. Я, можа, нават не паспеў спужацца. Не было страху, але разумеў, што зараз будзе удар у голову. Але ён спотыкнуўся, і яму звалілася гэты прадмет. І цікава, я вельмі удзячны за рэакцыю намесніку кіраўніку Бюро нацыянальнай бяспекі Польшы, які ўскочыў і гэта вядро адкінуў адразу, бо я думаю, што думаў, што, магчыма, там бомба. Мы ведаем толькі тое, што нападнік былы гісторык, але не ведаем, што гэты гісторык хацеў сказаць. Ён не Спланаваная правакацыя была? паведаміў, што ён Гэта не быў замах. Ну, першае, я хочу сказаць, што учора ўжо атрымалі інфармацыю прокуратуры публічна аб тым, што прокуратуру ён прызнаўся, што ён меў такі план зрабіць гэтае дзеянне супраць мяне. На падставе гэтага ён павінен заплаціць штраф 6000 злотых, гэта 1400 евро, і яго дэпартуюць з краіны. З аднаго боку, з пункту гледжання юстыцыі, справядлівасць ёсць. Ёсць вінаваты, ён пакараны, ёсць ахвяра, якая нібы задаволена тым, што яго пакаралі. Але тут праблема ў іншым. Ствараецца прэцэдэнт. І мы пабачылі учора, што некаторыя прапагандысты пачалі казаць: рабіце так, кідайце што заўгодна, і вы зможаце вярнуцца ў Беларусь і не атрымаць палітычны прысуд. Гэта адкрыццё скрынкі Пандоры. І вось гэта праблема. Пра гэта напісаў твіт. Я буду размаўляць у панядзелак ужо з Нацыянальнай пракуратуры Польшы. Тут справа не пра мяне, тут справа больш шырэйшая. Ну, так што вось хутчэй за ўсё яго выдаляць з тэрыторыі Польшы. Ці вы думаеце, што гэта правакацыя? Ці гэта чалавек сам вырашыў такі шлях знайсці? Мне пісалі, першы апошні тыдні было шмат пагрозаў, на жаль. Вельмі шмат. Я ўжо нейкім сэнсе прызвычаюся да гэтага, бо колькасць іх сапраўды зашкальвае. Калі цябе пішуць мэйл, што нават ветлівы на беларускай мове: «Шаноўны Павел Павлович, папярэджваем, што рашэнне аб вашай фізічнай ліквідацыі прынята. Калі ласка, дбайце пра сваю бяспеку». Ці прыязджаюць нейкія пасланнікі, бандыты, крымінальны свет і перадаюць праз калегу з Коордынацыйнай рады, што прынята рашэнне мяне забіць, што ўжо грошы на гэта выдаткаваны, альбо забраць мяне з тэрыторыі Польшы, вывезці ў Беларусь. І тут атрымалася так, што я раніцай у 10:16 пасля вядомага выступу Лукашэнкі атрымліваю мэйл з пагрозамі. Ну, чарговы мэйл. Окей, я сказаў там паліцыі, вось ёсць чарговы мэйл. Іду ў Сенат. У Сенаце цікава, што правяраюць нават памяшчэнне, дзе я знаходжуся, на прадмет закладкі бомбы. Я быў трошкі здзіўлены. А пазней адбываецца тое, што ў Варшаўскім універсітэце. І пасля гэтага я атрымаю мэйл, што гэта толькі першы знак. Чакайце больш. Пасля прыходзіць яшчэ мэйл. Чакайце, гэта будзе бомба, гэта будзе бомбішча, гэта будзе ліквідацыя. То есть я чаму і кажу, што вось выдаліць яго, нібы мы задаволілі справядлівасць. Всё, ён пакараны. Але гэта стварае дадатковыя магчымасці далейшых дзеянняў іншым. То бок словы ідыёта Гайдукевіча трэба ўспрымаць неяк больш сур'ёзна, так мне падаецца? Я думаю, што гэта не глупства. Усе гэты дзеянні, якія робіць рэжым у адносінах да актывістаў дэмакратычных сілаў, гэта ўсё ціск. І гэта ўсё ў перспектыве можа ўкласціся ў міжнародную справу, якую ініцыявалі, мы рыхтавалі матэрыялы, урад Літвы. Гэта злачынства супраць чалавечнасці. Калі нас вымусілі пакінуць тэрыторыю Беларусь і зараз пераследуюць за мяжой. Вось гэта караецца з пункту гледжання міжнароднага права. Калі гэта носіць масавы сістэмны характар, а мы бачым, што гэта масавы сістэмны характар. Так што такі, як Гайдукевіч, няхай проста падумаюць, што яны там сваім ртом вымаўляюць. Ну, галоўнае таксама, што ціск працягваецца і ад уладаў беларускіх, бо гэтая гісторыя пра то, як вы хацелі запаліць гэтую ноч, гэтую апазіцыю. Слухайте, я павінен прызнацца. Я шчыра ў прамым эфіры, ўжо ж не выражаш, я прызнаюся. Вадзім Пракоп'еў, Вадзім, даражэнькі,
прабачай мяне, калі я быў міністрам культуры і амбасадарам, я вельмі любіў хадзіць у гранд-кафе. Ён ведае пра гэта, але не гэта галоўнае. Там у яго ёсць такія запалкі былі, да? Памяці гранд-кафе. Я их заўсёды забіраў. Забіраў, Ну, па-першае, у мяне прыгожыя. дома быў камін. Па-другое, ну, каб там дзесьці ў сумачцы А ляжала. чаго зараз сабе не бераце? Тут таксама ёсць каго запаліць, калі... Зараз можна ўсё валіць на Прокоп'ева. Да, так што саўдзельнік. Не, я кажу, слухайте, 5 гадоў прайшло, так чаму не ўзбудзілі крымінальную справу? 5 гадоў, як я тады запланаваў, нібы ўсіх сабраць у нейкім доме ў цэнтры Мінска. Мне адразу так, прабачце, шаноўныя Якім купалаўцы, доме? які дом? Ну што, Купалаўскі тэатр, да, 9-10 жніўня уначы. І чаму крымінальныя справы? Я звяртаюся, прамы эфір. Спадар Швед, не магу вас назваць генеральным прокурорам, але ўсё ж таки вы нібы там прызначаны гэтым дыктатарам. Узбуджайце крымінальную справу, бо 5 гадоў таму я планаваў такі жудасны замах, жудаснае злачынства. Чаму гара гэты, да, кіраўнік следчага камітэта? Узбуджайце крымінальную справу. Зноў іронія, мета-іронія, як сёння ў эфіры заўсёды... Я наогул не разумею, а як гэта ў іх галовах вось гэтае ўсё нараджаецца? Адкуль яно прыходзіць? А ты Вось паглядзі. яны сядзіць Швед, напрыклад, Гайдухевіч і нехта яшчэ, і такі, слухай, а давай напішам, што Латушка жадаў падпаліць апазіцыю. Давай! Так, калі ласачка. Як гэта ўсё адбываецца? Гэта не ў тых галавах адбываецца. Там галоўная Прабачце, галава, я яна не- кажа. я- рытарычнае Гэта не пытанне. выпадкова. Гэта не выпадкова. Калі мы паглядзім, што адбылося пазней у Варшаўскім універсітэце, мы бачым, што зараз фактычна ідзе аперацыя, якая накіраваная на тое, каб стварыць канфліктнасць у асяроддзі дыаспоры. Лукашенко гэта не прыдумаў. Яму напісала гэта хутчэй за ўсё КДБ. Ён выходзіць з гэтым глупствам, ну абсалютнай ахінеяй, да? Кажа гэта на ўсю аўдыторыю. І зараз яны будуць правакаваць, што ага, глядзіце, Латушка супраць Ціханоўскай. Зноў, трэба выкінуць гэты эфір, яшчэ супраць нейкіх лідараў. Ну, па-першае, тады быў дырэктарам Купалаўскага тэатра, я ўвогуле не быў у апазіцыі. Калі ён кажа, што я хацеў такім чынам стаць лідарам, гэта ўжо першая нескладанка, якая не складваецца ў гэтую логіку. Але ідэя, мэта, яна ясная. Вось гэтыя ўсе дзеянні, каб пасварыць нас. Ну, мы не павінны Яны гэтаму наогул паддацца. дзейнічаюць як клоуны. Светлана Наўпрост мне як адразу клоуны. напісала слово падтрымкі. Вось зараз я ўжо зраблю, як хацела Пал Павлович. Культуралагічны. Былы міністр культуры Беларусі, былы амбасадар, былы кіраўнік Купалаўскага тэатра Пал Павлович Латушка. Гэта Бо прыемна. зараз мы пераходзім да культурнай і прыгожай тэмы. Сёння дзень нараджэння Марка Шагала, і нам вельмі захацелася пагаварыць з вамі не толькі пра палітыку, але і пра тое, што вам вельмі блізка, пра Марка Шагала. Вось, Пал Павлович, ваше імя непасрэдна звязана з вяртаннем Шагала ў Беларусь. Калі вы былі міністрам культуры, вы зрабілі вельмі шмат, каб імя мастака Марка Шагала гучала па ўсёй краіне. Ну, трошечки. Раскажыце, што зрабілі? Не, ну ўсяго не пералічыш. Я думаю, што самая галоўная падзея для мяне была гэта выстава з музея Іерусаліма, музея Ізраіля, працы Шагала, які мы прадэманстравалі ў Нацыянальным мастацкім музеі. Гэта быў 2012 год. Гэта была адна з буйнейшых выставаў. Мы прывезлі 90 прац. Гэта была і працы маслам, што вельмі цяжка прывезці. Гэта даволі складана і каштоўна. Праект быў вельмі дарагі. Гэта не было бясплатна. Мы за гэта плацілі. Я прафінансаваў з Міністэрства культуры, і было 2 спонсары. І я хачу падзякаваць тады дырэктарам МТЗ і Мінскага аўтамабільнага завода. Галоўным спонсарам быў МАЗ, ён выдаткаваў $50 000, і МТЗ, як зараз памятаю, $30 000. І гэтыя дырэктары, тады Бароўскі быў, я не памятаю, хтосьці быў МТЗ. Бароўскі на мазе. На мазе, да. А на МТЗ не памятаю, хто быў тады, можна паглядзець. Дзякуем вялікі, бо мы зрабілі цудоўнейшы праект. Гэта выстава была, ну, з вялікім зацікаўленнем была прынята ў Беларусь. Я памятаю, калі Віктор Дмітриевич Бабарыка таксама перадаваў удар музея, нацыянальна-мастацкага музея графіку Марка Шагала. Гэта яны купілі тады на аукцыёне, здаецца, Сотбіс, і перадалі ў музей Марк Шагал. Ну, гісторый вельмі шмат, цікавых. Нават такая гісторыя была, калі мне тэлефануе унучка Марка Шагала, я быў знаёмы з ёй, Марят Мейер, і з Белай Мейер, другая унучка, і кажа, слухайце, спадар амбасадар, ну, у нас будзе праблема, у нас будзе іск супраць авіякампаніі «Белавія». Тады і зараз Нікалай Чыргінец з'яўляецца дырэктарам гэтай авіякампаніі, прывітанне яму не перадаю, але яны размясцілі на бартах самалёта волошкі,
шагалаўскі, валожкі. І яна кажа, гэта немагчыма. Немагчыма частку працы Шагала забраць, дзесьці размясціць і сказаць, а это ўвогуле не праца Шагала. Е не можна дзяліць, гэта забаронена. Да? Мы падаем іск супраць Белаві. Ну, вырашылі, Белавія перафарбавала. Мы хто? Гэта фонд Шагала, бо ён мае ўладанне на аўтарскія правы. І пазней гісторыя наступная. Я сижу ў Парыжы, і нам дасылаюць паштоўкі на ўзгадненне на Новы год, і гляжу, Макея была ідэя выкарыстаць на паштоўцы назва вёскі? Над горадам. Вось гэта самы вядомы твор. Ну, все ведаюць, над горадам, да, калі Шагал маляваў. І я кажу, слухайте, стоп. Калі вы зараз по ўсяму свету віншаванне ад Макея пойдуць з часткаю твора Шагала, а там яшчэ ёлачку дамалявалі, сняжок, там зорачкі. Я кажу, гэта будзе жах. На выяве Да, помощник, ён быў у Нью-Йорку тады Макей, я патэлефанаваў, і помощнику яны хутка адмянілі гэта. А давай дамалюем. Ну, нельга. І з пашпартам, што ў Новай Беларусі, я таксама, калі гэта пабачыў, я тады адразу Кавалеўскаму пазваніў, сказаў, нельга гэта рабіць. На жаль, ну нельга. А што там за гісторыя? Там ж таксама было, мне здаецца, над горадам праца. Немагчыма. А калі вы пабачылі на выставе ва Францыі таблічку вось з назвай вёскі Ліозна, расійская вёска? Не, это было не так. Там было гэта Реймс, гэта вітражы шагалаўскія. Реймс? Да, і там я прыехаў, просто наведваў гэты горад і зайшоў у храм, і гляжу, падпісана Марк Шагал, рускі художнік, мастак, нарадзіўшыся ў Расіі, у маленькай вёсачцы Віцебск. Што ж такое? Я настоятеля гэтага храма, нема яго не было. Я яму запыт у архіў. А што ж такая за маленькая вёсачка Віцебск, калі нарадзіўся Шагал? Было пытанне, ці там, як правильно сказаць, перапіс, да, насельніцтва, і аказваецца, 10 гадоў пасля нараджэння Шагала 177 тысяч, здаецца, пражывала ў Віцебску жыхароў. Такая маленькая вёсачка Віцебск. 170 тысяч жыхароў. Але тут памылка ў чым? Ён сапраўды ж нарадзіўся ў Ліозна. 40 кіламетраў. І Ліозна было тады вёсачкай. Але я яму напісаў ліст, каб яны паправілі, вось хто з французскай дыаспоры, калі ласка, наведайце, я не ведаю, ці памянялі яны, што ўсё ж такі гэта Беларусь. Я ведаю, што Нью-Йорк метрапалітэн змянілі назву. Усюды як бы стараюцца гэта мяняць. А наогул, як лічыць? Марк Шагал, чый мастак? Наш. Беларускі, расійскі, французскі. Наш. Ведаеце, час збіраць камяні. Для мяне, як для міністра культуры, заўсёды было важна прыцягваць да нас усё, што належыць, і прыналежыць, як Міцкевіч, напрыклад, так і Шагал. Усе, хто нарадзіўся на беларускай землі, яны належаць у тым ліку і беларускай культуры, і беларускай мастацтва. Расійская імперія ў той час. Ну і што? Наша зямля. Нарадзіўся чалавек. Шмат што звязвае з нас. Паглядзіце, Бакст. Ён таксама лічыцца французскім мастаком, нарадзіўся ў нас. А гэта ж цудоўныя творы мастацтва. Ліжэ, Надзя Ліжэ. Жонка Ліжэ як бы нарадзіўся ў Францыі, але жонка беларуска, правда. Чаму не звязваць? Паказваць гэтую шырату, багацце нашай нацыянальнай культуры. Мы адзін колер у гэтай цудоўнай палітры шмат колераў, да? І вось калі наш колер забраць з гэтай палітры, свет жа стане бедней. Давайте гэты наш колер таксама, але ў агульную палітру ўсіх колераў. Мне здаецца, што гэта важна. Мне падаецца, кожнага нужна. І мастакоў, і спевакоў, і літаратараў, усе нашыя. Вось калі былі, і калі іх сям'я, ці мы вельмі іх любім, і атаясамліваем, гэта нашыя, усё Слухайте, нашае. я скажу, як мне было сорамна перад унучкай Шагала, Мерет Мейер. Значит, яна запросила мне на выставу «Шагал и музыка». Это было у філармоніі парыжскай, пад Парыжам. А у меня бы не было часу. Но я не мог адказаць унучкі Шагала, яна мне запрашае асабіста. Я прыходжу, гэта першае адкрыццё, закрытае такое адкрыццё, но я разумею, што я зайду на гэтую выставу, часу няма. І яна вітае, кажу, дзякуй за запрашэнне, мы з саветнікам заходзім на выставу. За 5 хвілін праходзім выставу і выходзім з гэтай выставы, але іншым выхадам. Стаіць унучка Мерет Мейер.
Мне было так А соромно. ці ви сапраўды любіце Шагала? Я вымушаны быў ехаць на іншую сустрэчу. Але зрабілі, прыйшлі і нейкія іншыя людзі. Вось што нам пакуль не атрымалася зрабіць, я шмат ездзіў у музей, хто ў Францыі будзе, рэкамендую наведаць у Ніцы музей нацыянальны Марка Шагала і Пікаса. Дарэчы, яны сябравалі і не сябравалі Пікаса, да, з Шагалам, но там шмат я ездзіў, шмат сустракаліся, і мы спрабавалі правесці. Дарэчы, гэты музей спраектаваў сам Шагал, і там шмат прац, і біблейскіх прац таксама. Вось гэта пакуль не ўдалося зрабіць гэтую выставу. Ну, пры гэтым рэжыме это нерэальна, але прыйдзе час. Дзякуй вялікі. Мне падаецца, гэта нашая мара, каб у Новай Беларусі быў музей Шагала, каб вось вы паспрыялі, каб там былі ягоныя творы, каб было вялікае адкрыццё, і мы ўсе былі шчаслівы. Калісьці Пікаса сядзеў у рэстаране, да, пазней чамусь я думаю, што гэта звязана з Маркам Шагалам. І маляваў на салфетцы штосьці, маляваў, жанчына яго, пазней, калі ён скомкаў гэтую салфетку, кінуў на стол і пайшоў. А жанчына пытаецца: прабачце, а магу я забраць гэтую салфетку? І ён павярнуўся да яе і кажа: так, конечно, $20 000. Добра. Вось на гэтай ноце, падаецца, будзем развітвацца. Дзякуй вялікі, што завіталі да нас. Намеснік кіраўніка аб'яднанага пераходнага кабінету Беларусі. Чытай. Наш вядомы Любімы Пал Палыч Латушка. Дзякуй вялікі. Давайте сустракацца яшчэ.